Слёзы Лукашэнкі, месцазнаходжанне Віктара Бабарыкі, самагубствы зняволенага і міліцыянта, а таксама разборкі мільянера Чыжа з уласнай сям'ёй. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і галоўныя навіны 10 ліпеня. Стала вядома, дзе цяпер знаходзіцца Віктар Бабарыка. Прынамсі, так сцвярджае новаствораная арганізацыя былых сілавікоў Белпол. Не блытайце з байполам. Па іх інфармацыі, палітык жывы, і цяпер ён знаходзіцца ў той жа наваполацкай калоніі, дзе і быў да шпіталізацыі. Але Бабарыку не вярнулі ў атрад, а утрымліваюць у памяшканні камернага тыпу. Белпол сцвярджае, што стан здароўя палітыка задавальняючы. Ён аднаўляецца ад траўмаў, ад якіх канкрэтна, праўда, яны не ўдакладняюць. Таксама былыя сілавікі запэўніваюць, што цяпер стаўленне да Бабарыкі з боку адміністрацыі калоніі нармальнае. Маўляў, прэсаваць яго баяцца з прычыны арганізаванай дэмакратычнай супольнасцю інфармацыйнай кампаніі ў ягоную падтрымку. Праўда, паказваць Бабарыку улады па-ранейшаму не спяшаюцца, што сведчыць пра наяўнасць пэўных праблем. Тут нагадаем, што відэа Сергеем Ціханаўскім лукашэнкаўцы паказалі ўжо праз дзень пасля з'яўлення чутак пра яго смерць у калоніі. Тыдзень таму нечакана памёр адзін з найбагацейшых людзей Беларусі бізнесмен Павел Шумілаў. Ён быў не публічнай асобай, але людзі старэйшага пакалення могуць памятаць яго брэнды. Шумілаў заснаваў шматпрофільны холдынг «Таір», які займаўся пастаўкамі прадуктаў і тэхнікі. У яго былі свае крамы, аптэкі, камерцыйная нерухомасць ды іншае. Праз яго ў Беларусь траплялі знакамітыя тэхнічныя брэнды, такія як HP і Samsung. Акрамя таго, «Таір» прадаваў камп'ютары ўласнай зборкі пад брэндам NTT. Прычынай раптоўнай смерці бізнесмена называюць тромб. Паўлу Шумілаву было ўсяго 56 гадоў. Чарговая смерць за кратамі. Праваабаронцы паведамляюць, што ў бабруйскай калоніі нумар 2 скончыў жыццё самагубствам зняволены. Меркавана гэта адбылося ў мінулую суботу. Імя зняволенага не агучваюць, але заяўляюць, што загінулы 40гадовы мужчына, асуджаны па артыкуле 328 за незаконны абарот наркотыкаў. Ён выкінуўся ўніз галавой з акна 4-го паверха аднаго з карпусоў калоніі, які называюць «Тытанікам». Дакладныя прычыны трагедыі невядомыя, але праваабаронцы мяркуюць, што вязень мог рашыцца на такі крок праз вялікі тэрмін і асаблівае стаўленне адміністрацыі калоніі да асуджаных за наркотыкі. Вядома, што загінулы мужчына быў асуджаны больш чым на 10 гадоў пазбаўлення волі. І яшчэ адно самагубства, праўда, гэтым разам сярод сілавікоў. Па інфармацыі праваабаронцаў Mayday Team, адбылося яно ў Кобрыне. Там скончыў жыццё самагубствам міліцыянт. Дмітрый Демчык, намеснік начальніка мясцовага крымінальнага вышуку. Падрабязнасці здарэння пакуль невядомыя. У міліцыянта засталося 4 дзяцей. Лукашенко на выходных наведаў сваё традыцыйнае свята. Пусціў там слязу, а пасля паехаў кашмарыць чыноўнікаў Магілёўшчыны. На Купале прайшоў традыцыйны канцэрт на малой радзіме Лукашэнкі ў вёсцы Александрыя. Праўда, сёлета ўсё было больш ціпла, чым раней. Адзін дзень, а не два, і гала-канцэрт зрабілі платным. Як звычайна прыехаў туды і сам Лукашенка. Тут хацелася б звярнуць увагу на некалькі момантаў. Па-першае, вярнуўся яго малодшы сын Мікалай, які з'язджаў вучыцца ў Кітай. Здавалася б, вярнуўся і вярнуўся, што тут такога? Але ж на 3 ліпеня ў лукашэнкаўскі дзень незалежнасці найважнейшае для яго свята побач з бацькам колі не было. Таксама леваруч ад Лукашэнкі чарговая маладая прыгажуня. Падобна, што гэта Ўладлена Зайцева, інспектарка магілёўскай мытні і былая удзельніца конкурсу прыгажосці «Міс Беларусь». Яна ўжо свяцілася побач з Лукашэнкам. У 21 годзе танчыла з ім на навагоднім бале і выступала на яго канцэртах у Александрыі. Таксама цікава, што асабістую доктарку Лукашэнкі Святлану Канашэнка адсадзілі аж за прэс-сакратарку Эйсмент і кіраўніка адміністрацыі Сергіенку. Да пачатку канцэрта Канашэнка займалася ўжо звыклай для сябе справай, прыглядвала за шпіцам. Вось яна цягне сабаку на руках на відэа прыезда лукашэнкаўскай дэлегацыі. Дарэчы, пазней сабака глядзеў канцэрт спачатку пад нагамі Лукашэнкі, а пасля ў яго на каленях. Акрамя таго, усё часцей заўважна, што з узростам Лукашэнка становіцца ўсё больш сентыментальным. Цяпер ён расчуліўся на канцэрце ў Александрыі, калі расійская поп-спявачка Зара прынялася нахваліваць яго на ўсе лады. Прыглядзіцеся на відэа, бачна, што ў Лукашэнкі аж слёзы на вачах. Сёння ж Лукашенка паехаў ладзіць чарговы спектакль па навядзенні парадку. Гэтым разам ён наведаў Магілёў, а канкрэтна
канкрэтней холдинг Магілёў Ліфтмаш. Там Лукашенко праверыў, як ідзе імпартазамяшчэнне і зладзіў традыцыйную вывалачку чыноўнікам. Маўляў, ён паглядзеў на Магілёў з верталёта і прыйшоў да высновы, што ў горадзе непарадак і захламленасць. Пасля настаўленняў кіраўнікам Лукашенко выступіў перад работнікамі Магілёў Ліфтмаша. Заявіў наступнае: «Даляр для Беларусі варожая валюта. Пераходзім на расійскі рубль альбо юань». А таксама паабяцаў, што да 25-го года ў сельскай мясцовасці будзе доступ да хуткага шырокапалоснага інтэрнэта. Праўда, удакладніўшы, цытата: «Мы людзям павінны распавядаць, як карыстацца гэтым інтэрнэтам. Таму што гэта вялікая справа, але і добрая памыйніца». Канец цытаты. Можа, вы ведаеце немца па імені Карл, які ваяваў за Германію ў другой сусветнай, а то тут яго шукае беларуская пракуратура і не можа знайсці. Тлумачым, што адбываецца. Генпракуратура працягвае займацца расследаваннем генацыда беларускага народа ў часы вайны. І цяпер яны выклалі спіс нацысцкіх злачынцаў, якіх удалося ўстанавіць. Выглядае спіс вось так. Нейкае прозвішча, а часам і толькі імя, звання, нацыянальнасць немец, ну і фактычна ўсё. Ну яшчэ меркаванае злачынства. Ну і што не так з гэтым спісам? А вось што. Падобна, што ўсе гэтыя імёны тупа ўзятыя з актаў раённых камісій надзвычайнай дзяржаўнай камісіі аб злачынствах, учыненых нямецкімі акупантамі. Гэтыя акты былі падрыхтаваныя яшчэ ў 44-45 годах, і цяпер расследавальнікі з генпракуратуры іх проста перапісалі. І тут даходзіць аж да абсурду. Напрыклад, у часы акупацыі ў Бабруйску быў камендант Адольф Гаман. У цяперашнім спісе генпракуратуры стаіць яго імя і прозвішча, пасада і пазнака. Іншыя даныя невядомыя. Але дастаткова адкрыць Вікіпедыю, каб даведацца і біяграфію Гамана, і тое, што яго павесілі ў Бранску ў 45-м годзе. Вось такія расследавальнікі. Чарговы палітычны суд. У Гродні пачаўся працэс па справе журналіста Паўла Мажэйкі і адвакаткі Юліі Юргелевіч. Прычым жанчыну прывезлі ў суд проста ў робе з надпісам «Карцар нумар 2» на спіне. Абоіх вінавацяць у садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці. У 22-м годзе Юргелевіч пазбавілі адвакацкай ліцэнзіі, хутчэй за ўсё праз тое, што жанчына абараняла палітычных. Алеся Пушкіна, Ігара Банцара і іншых. Злачынствам палічылі наступнае. Юргелевіч расказала Мажэйку, што яе пазбавілі ліцэнзіі, а той перадаў інфармацыю журналістам Белсата, які ўлады лічаць экстрэмісцкім каналам. У выніку затрымання, амаль год у СІЗА і цяпер суд. Мажэйку і Юргелевіч пагражае ад 3 да 7 гадоў калоніі. Былы сябар Лукашэнкі і мільянер Юрый Чыж цяпер у апале і мае судзімасць. Але працягвае змагацца за рэшткі сваіх бізнесаў, ужо са сваёй сям'ёй. Па інфармацыі выдання Office Life, Чыж змог вярнуць пад свой кантроль расійскую кампанію «Парадыгма», якая раней была пад кіраўніцтвам яго сына Уладзіміра. Кампанія аказвае паслугі горнарудным кампаніям па падрыхтоўцы радовішчаў карысных выкапняў. Праўда, апошнія гады прыбыткаў не прыносіць. Адны страты. Акрамя таго, праз тыдзень пачынаецца суд па позве Юрыя Чыжа зноў жа супраць свайго сына Уладзіміра. Там дэталі пакуль не ясныя, але раней Чыж старэйшы ўжо скардзіўся. Маўляў, пасля выхаду за кратаў ён жыве асобна і мае не лепшыя адносіны са сваёй сям'ёй, бо яны скарысталіся яго цяжкай сітуацыяй і цяпер не дапускаюць да бізнесаў і хочуць распрадаць актывы. Чым скончацца гэтыя сямейныя разборкі, пабачым. Пагоня ў Слуцку. П'янага бяспраўніка затрымалі са стралянінай. Мясцовыя жыхары пазванілі ў міліцыю, калі ўбачылі машыну, якая віхлялася па дарозе. Даішнікі паспрабавалі спыніць аўто, але кіроўца толькі паддаў газу. У выніку давялося страляць па колах. Толькі тады машына спынілася. За рулём знаходзіўся 23-гадовы хлопец, які не меў правоў і да таго ж быў п'яны. У крыві знайшлі 2,2 прамілі алкаголю. Для разумення гэта эквівалентна амаль бутэльцы гарэлкі. Саладуха ў ружовым і гоначны балід з трактарных запчастак. Так выглядае стэнд Беларусі на прамысловай выставе ў расійскім Екатеринбургу. Акрамя спеваў паказалі і вось такі цуд. Паведамляецца, што яго сабралі з камплектуючых ад трактара. Расійскі і беларускі прэм'ер-міністры пацікавіліся балідам, але іх хутка расчаравалі. Яно не ездзіць. Проста дэкарацыя, створаная для фотазоны. Формула 0.
Ну і на развітанне. Чарговыя госці з фауны ў беларускіх гарадах. На гэты раз заснялі бусла, які спрабаваў трапіць у краму ў Астраўцы. Што хацела птушка ў мясцовым еўраопце, невядома, але падобна, што бусел застаўся без пакупак. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.